Сёння я хочу пазнаёміць вас з цікавымі навагоднімі творамі. Першы гэта літаратурная казка, якую напісала Алёна Кобец-Філімонава. Калісьці Мароз быў вельмі падобны да Дзеда Мароза, якога ставяць пад навагодняй ёлкай. І Мароз так любіў дзяцей, што нават не шчыпаўся. Але дзеці з яго насміхаліся, бо ў яго быў чырвоны нос. Як убачаць дзеці, што Дзед Мароз ідзе, бягуць за ім і прыгаворваюць: «Дзед Мароз, чырвоны нос, Дзед Мароз, чырвоны нос». Так яны дражнілі Дзеда Мароза, пакуль той не на жарт разлаваўся. Аднойчы Мароз надзеў на галаву шапку-невідзімку, узяў чырвоную фарбу, пэндзлік і пайшоў па вуліцах. А дзеці не бачылі, што Мароз ідзе. Макнуў Дзед Мароз пэндзлік у фарбу і пафарбаваў усім насы. Той пары ён ходзіць невідзімкай. А калі ў цябе зашчэплены нос, дык ведай, гэта Дзед Мароз яго ў чырвоны колер пэндзлікам фарбуе. Не верыш? Паглядзіся ў люстэрка. Другі твор «Ганарлівая ёлачка», які напісаў Анатоль Зэкаў. Расла ў лесе маленькая ёлачка. Стаяла асобна, без занадта ганарлівая была. Іншыя дрэвы і насамрэч зайздросцілі ёй, асабліва восенню, калі з клёнаў, бярозак ды асінак ападала лістота. Як непрывабна выглядалі яны тады на фоне сваёй вечнай зялёнай сяброўкі. Дрэвы любаваліся футрам ёлачкі і ўлетку. Аднак тады яны і самі былі ў зялёных абновах, таму прыгажосць суседкі не так вабна кідалася ў вочы. Не тое, што зімой, калі іншыя дрэвы стаялі распранутымі. Прыкмеціў прыгажуню і чалавек, ад чаго тая яшчэ вышэй задзёрла нос. Хіба ж ведала ёлачка, што неўзабаве, якраз пад Новы год, чалавек завітае ў лес сякерай і на яе месцы застанецца толькі працярошаны снегам пянёк. Сама ж ёлачка пераселіцца ў гарадскую кватэру, дзе будзе стаяць, упрыгожаныя разнакаляровымі шарыкамі і цацкамі, увешаныя гірляндамі, яркіх лямпачак ліхтарыкаў. Але доўжылася свята толькі 2 тыдні. Затым з ёлачкі знялі ўсю аздобу, а саму вынеслі з кватэры. Дзе яна апынулася далей, ніхто не ведае. А дрэвцы ў лесе растуць, як раслі, і дагэтуль. З вясны да восені шумяць лістотай, а зіму сустракаюць непрывабна распранутымі. Часам згадваюць сваю ганарлівую сяброўку. Праўда, цяпер ужо, а без аніякай зайздрасці, не заўсёды аказваецца прыгажосць шчасця. І хачу ўсіх павіншаваць з Новым годам!